сертыфікатамі. А дарэчы, калі працаўнікоў БТ прымусілі глядзець толькі навіны на Беларусь 1. Лепш хай іх прымусяць глядзець навіны на Белсаце. А мы працягваем наше выданне з апытанкаю пра Беларусь у рэйтынгу цывілізаваных краінаў, ды новы закон аб СМІ, які прымусіць каментатараў у інтэрнэце раскрыць свае асобы, разважаюць мінчукі і прыезджыя ў сталіцу.